Хваленый Иисус Христос, хочу, чтобы все детки пришли сюда. Дойдите сюда поближе, пожалуйста. Давайте, Нелли, давайте, Варя. Ходите все из костела, сюда выходите поближе, чтобы вас видно было, чтобы Ксенс не выходил, никого за ручку не тянул. Приходите сюда поближе. Кто еще где в костеле, ходите сюда, становитесь впереди. I давайте станем помолимся. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, особливым чином вітаю вас, дорогие дети. Чарговая звычайная неделя, чарговая неделя канікул, лета. Вось прыйшло гэтае цяпло до нас, але самае галоўнае, каб цяпло заўсёды заставалася ў нашых сэрцах, у наших душах. Дорогие детки, сёння мы пачуем вельмі важныя словы, якія нам скажа пан Езус. Гэта слово «не бойся», «не бойтеся». І ён паўторыць гэтыя словы 3 разы. І зразумела, што калі штосьці паўтараецца вельмі часта, гэта значыць, што гэтыя словы вельмі важныя. Нам бацькі таксама, калі хацелі нас чамусьці навучыць, заўсёды паўтаралі гэта шмат разоў. І вось сёння Хрыстус раскрые нам сакрэт, як гэта не баяцца нічога, што трэба рабіць. Што нам дае гэтая адвага, што нам дае смеласць. Таму будзем прасіць Пана Езуса дарогу Святога Духа, каб быць заўсёды адкрытымі на дзеянне Езуса Хрыста ў нашым жыцці. Прадставім Богу нашы просьбы, ўсё тое, з чым мы прыходзім на сустрэчу з Езусам. Я гэту найсвяцейшую ахвяру складаю за памерлых Івуць, Яна, Вацлаву і ўсіх памерлых сям'і Івуць і Звярко, выпрошваючы міласэрнага Бога, каб адкрыў для іх брамы вечнага жыцця і дазволіў ім сузіраць сваё святое аблічча ў небе. Каб годна скласці гэту найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пана усіх ангелаў і святых і вас, браты і сёстры, помоліться за ними на Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
помолимся. Всемогутный Боже, учини, как мы заўсёды шанавали и любили имя Твое святое, бо Ты николи не покидаешь без опеки Тых, кого отуляешь своей отцовской любовью, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарец в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Иеремии. Иеремия сказал: «Я чув поголоски многих, страх навокал, выкройте, и мы выкроем его. Усе, что были у згоде со мною, чекають падіння майго. Може, удасться, яны кажуть, подмануть його, тоді переможем його і отпомстим йому. Але пан со мною, як могутний волод, тому гонители мои спотыкнутся и скараться. Посоромится своим падением, и будем вечная и непозбывная ганьба. Пане могуцяў, які выпрабоўваеш праведника, ты глядишь на задумы і сердца. Прошу, каб я убачил твою помсту над ими, бо я открыл тебе свою справу. Спевайте Пану, прославляйте Пана, бо Пан уратаваў жыццё беднага ад рукі злачынцаў. Гэта Слово Божие. Пачуй мяне, Пане, у сваёй міласэрнасці. Пачуй мяне, Пане, у сваёй міласэрнасці. Дзеля Цябе цярплю знявагу, ганьба твар мой покрыла. Я стал чужим для братов моих, чужинцев для сынов моей мати. Бо рупливость в доме Твоим яднае мяне, и знявает их, кто Тебе зневажае, упали на мяне. Пачуй мяне, Пане, у сваёй милосердности. Я узношу до Тебе мою молитву, Пане, у час ласкавости Божа. Почуй мяне у великой своей милосердности, у правде Твоего збавления. Почуй мяне, Пане, бо щедрая милость Твоя. Глянь на меня поводле великой добрыни своей. Почуй мяне, Пане, у своей милосердности. Убачать убогие и устешаться, и оживе сердца тых, кто шукає Бога. Бо Пан слухає бедных и не погарчає вязнями своими. Нехай славять Його земля и небесы, море и все, что рухается у их. Почуй мяне, Пане, у своей милосердности. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет і праз грэх смерць, так і смерць перайшла на ўсіх людзей.
бо ўсе зграшылі. Бо і перад законам грэх быў у свеце, але грэх не залічваецца, калі няма закону. Аднак смерць валадарыла ад Адама аж да Маісея, нават над тымі, хто не саграшыў падобна злачынству Адама, які ёсць правобразам будучага. Але з дарам ласкі не так, як са злачынствам, бо калі праз злачынства аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласцы аднаго чалавека, Езуса Хрыста, нашмат больш ласкі Божай і дару сышло шчодра на многіх. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух правды свідчить буде про мене, каже Пан, але ви так само будете свідчить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. В той час Єзус сказав своїм апостолам: «Не бойтеся людей, бо нема нічого схованого, щоб не відкрилося, і нічого потаємного, щоб не стало відомим. Що кажу вам у темрі, говорите на світлі, і що на вуха чуєте, проповідуйте на дахах. Не бойтеся тих, хто забиває тіло, души ж не можуть забити. А бойтеся больш того, хто може і душу, і тіло загубити у гієні. Ті ж не два вераб'ї продаються за ас, і ні в один з їх не упаде на землю без волі Айца вашого. У вас же і волоси на голові полічені. Тому не бойтеся, вартые ви больш за многих вераб'йов. Так кожного, хто визнає мене перед людьми, і я признаю перед Айцом моїм, який у небесах. А хто одрачеться ад мяне перед людьми, ад того і я одракуся перед Айцом моїм, який у небесах». Гэта слово Пана. Ну что, ребятки, подходите сюды, падыходзьце. Чулі мы сёння Евангелие, вельмі цікавае, штосьці незвычайнае мы чулі, так? Сёння Пан Езус нам кажа, каб мы былі смелымі, мужнымі і нічога не баяліся. Як вы думаеце, чаму Пан Езус сёння так часта паўтараў гэтыя словы сваім вучням апосталам? Не бойцеся людзей, не бойцеся тых, не бойцеся таго. Як вы думаеце, чаму Пан Езус так казаў? Якія думкі? Если человек с Иисусом, то он ничего не должен бояться. Так, гэта ўжо пазней можна зрабіць такі вынік, але адказ вельмі просты. Езус сказаў сваім вучням, каб яны нічога не баяліся, таму што ведаў, што людзі шмат чаго баяцца. Гэта так? Так? Чаго вы баіцеся? Ну, кто-то, может быть, пауков, темноты, высоты. Я тоже пауков баюся, вельмі шмусь. Высоты. Высоты. А бацькі вашыя чаго баяцца? Ведаеце страхі сваіх бацькоў, маму, папу? Бояться, как за нас что-нибудь случилось. Баяцца, што з вамі штосьці здарыцца, не? Што вы позна прыйдзеце да хаты, перажываюць, так? Бояться за наше здоровье. О, за здароўе баяцца вельмі добра. Я тут з сабой прынёс у сваім заплечнічку штосьці тут такое, што нам нагадвае аб нашых страхах. Хто хоча тут што дастаць? Ну, давай ты первая. Доставай. О, покажи ўсім, што гэта такое. Боитесь PlayStation 4? Ну,
насамрэч гэтым я хацеў вам сказаць, што зазвычай мы, калі гуляем у ігры, калі мы што робім? Сядзім у тэлефоне, мы баімся застацца сам на сам. Мы баімся адзіноты. І чым чалавек становіцца дараслейшы, тым гэтай адзіноты ён баіцца ўсё больш і больш. Так, пойдём да хлопцаў. Опа, ну-ка покажи ўсім. Што? Ну, ремень. Я думаю, што вашыя бацькі вас не наказваюць такім чынам, але што гэта можа сімвалізаваць? Калі мы дрэнна вучымся, так, і бацькі ідуць на сабранне радзіцельскае, то дзеткі, калі там дрэнна сябе паводзілі, потым ужо пачынаюць крыху перажываць, так? Было такое? Каго было? Было, так, у ўсіх было, гэта нармальна. Так, ідзем у гэты бок. Ну, давай, маленька. Опа, покажи, что там такое. Таблетки, так, медицина. Что это символизует? Да, кто-то заболел. Правильно. Мы боимся хворобов, так? Мы, можем, не боимся температуры 37,2, але калі ўжо цяжка захварэем, то хочацца як мага хутчэй паўстаць ужо, не? Ёсць такі жах, добра. Опа, что тут у нас такое? Книжка, так? Подручник. Мы боимся дрэнна написать, что? Контрольную, так? Боялись калі-небудзь дрэнна написать контрольную? Як потым писали? Добра ці дрэнна? Добра писали. Ну и апошні давайте. Вы что там апошняе засталося? Что там засталося апошняе? О, лампочка. Чего боимся? Кто боится темноты? Боитесь темноты? Я думал, что вы уже не боитесь темноты, да? Ну, але ёсць і такі жах, хтосьці боится темноты. Хтосьці боится нават спаць без света, ведаеце, як это страшно. І вось пан Езус, дарагія хлопцы, дзяўчаткі, сёння нам кажа, што мы, як вучні Хрыста, не павінны нічога баяцца. Як вы думаеце, чаму? Таму што з намі хто? С нами Иисус нас защитит. С нами Иисус, Он нас защитит. И сегодня мы чули в Божьем Слове, что Пан Иисус у таких метафорах, у таких образах, эпитетах пригожих нам казал, что Он нас настолько моцно любит, что мы дорожейшие были за кого там? Кого приводил приклад Пан Иисус? Вот я сегодня полночи робил вот это оригами, как вам показать, кто это такие? Кто? Голубь. Не. Воробей. Правильно, воробей. Сегодня мы чули в Божьем Слове про воробьев. Что Пан Иисус сказал? Что Бог нават не дозволить воробью упасть на землю. Что все находится под контролем Пана Бога. Не? Люди не раз думают, что Пан Бог створил человека и про его забылся, але это не так. И нам об этом кажа Пан Иисус, как мы не турбовались, бо все под контролем. Пан Бог сочить за нами 24 годины 24 на 7. Вельми добра. Кому, хто хоче вороб'я на пам'ять, держи. Вось. Позднее, дорогие, что еще Пан Иисус сказал? Как мы не турбовались, потому что... Что это такое? Расчесываться? Правильно. Тот, кто расчесывается, тот не должен ничего бояться. Потому что расческа нам припоминает о чем? Кто сегодня расчесывался? Ну, конечно, такие пригожие, у всех прически, стрижки, прически, у всех пригожие. Что Пан Иисус сказал? Как мы не турбовались, потому что нават наши волосы, что наши волосы? Ну, не было такого. Выпадают. Але Пан Иисус сказал, что нават кожны ваш волос на голове полічаны. Что значит полічаны? Посчитан. Да? Вось вы калі-небудзь лічылі свае волосы на голове? А чего? Вот калі будзе шмат у вас вольнага часу, сядьце і так
1, 2, 3, 4. Гэта цяжка зрабіць, так? Таксама, як высыпаць пачку рыса і считать, сколько там рыса, не? Рысінак этих. Это зрабіць цяжка. І зразумела, што Пан Бог не лічыць нашыя валасы. Гэта не патрэбна. Праз гэта Пан Jesús хацеў сказаць, што кожны з нас вельмі ценны ў вачах Пана Бога. Вельмі ценны. Што ў нас у нашым жыцці з'яўляецца ценным? Сям'я, вельмі добра. Што яшчэ мы ценім? Друзья, таксама вельмі ценна. Што яшчэ? Страхоўка? Таксама ценна. Зразумела. Вось манетку вам принёс. Сколько тут? 2 рубля. Много гэта ці мала? Нормально. Что можно? Дошик можно купить. Что? Чупа-чупс можно купить. А как у меня было 100 рублей, было бы много, чем мало? Много. А если была бы 1 копейка? Хорошо. А вот 100 рублей, если бы у меня было бы, если бы я вам дал, и вы пока шли бы домой, стратили бы эти 100 рублей, вы пошли бы их шукать, чи не? И сказали, пропустим. Вернуться. Пошли бы шукать. Если я вам дам 2 рубля, и вы сгубите, пошли бы 2 рубля шукать. А если бы 1 копейку дал бы, и вы пошли бы шукать? Молодцы. Не пошли бы уже 1 копейку шукать, так? 8. А Пан Jesús нам каже, што кожны з нас настолькі ценны, што Ён пойдзе нас шукаць у кожным выпадку. Бо чалавек для Бога гэта штосьці бесцэннае. І Бог аб нас заўсёды клапоціцца. Той, хто разам з Богам, той не павінен баяцца нічога. Пазней мы пачулі таксама цікавыя словы пра тое, што Пан Jesús сказаў вучням, што калі хто мяне будзе выракацца, калі хтосьці не будзе прызнавацца да мяне, то і я не прызнаюся да таго чалавека. Это вельмі сур'ёзныя словы, якія нам, дарагія дзеці, нагадваюць аб тым, што мы павінны памятаць, што як мы ўжо адзін раз з Богам пасябраваліся, то мы ўжо не можам Бога пакінуць. Мы не можам устыдацца нашай веры, мы не можам прыходзіць у школу і казаць, што мы не веруючыя, не? Як мы можам да Бога прызнавацца? Мы ходзім у касцёл, так? Молімся, ходзім да споведзі, хтосьці вучыцца яшчэ, прынимае камунію. Але вера, яна не толькі ў касцёле, не? Мы калі прыходзім домой, можна памаліцца перад ежай, не? Моліцеся перад ежай. Знак крыжа хоць можна зрабіць. Гэта таксама прыналежнасць да Jesúsa Хрыста, да Бога. Калі мы прыходзім у школу, я памятаю, я заўсёды, калі прыходзіў у школу, у мяне ў дневнику, у дзённіку заўсёды быў абразік Маці Божай. І я заўсёды кожны дзень перад вучобай маліўся. І ведаеце, спачатку з мяне смяяліся, але потым убачылі мае ацэнкі і сказалі, слухай, прынясі нам такіх абразікаў. Вось, гэта працуе, сапраўды, гэта працуе. Калі мы праходзім каля касцёла, што мы можам зрабіць? Знак крыжа можам зрабіць. Когда праязджаеце, можа праз вёску едзеце, крыж бачыце, можна зрабіць знак крыжа. І гэта нармальна, і людзі так робяць не толькі ў Беларусі, па ўсім свеце гэта нармальна, бо мы хрысціяне, мы кажам, што мы Бога любім, але Бога трэба любіць не толькі ў касцёле, Бога трэба любіць і дома, і ў школе, і ў працы. Я всегда, когда езжу в деревню, там, где есть старый костел, я делаю знак крыжа все время. Малайчынка, умнічка, рабі так заўсёды. Вось, дарагія дзеткі, напомніце мне яшчэ, якая сёння нядзеля па счёту месяца. Не, 3. Што зазвычай вы яшчэ рабілі ў 3-ю нядзелю? Вам хтосьці штосьці дасылаў з Гродна, да, ёсць такія камісіі. У нас ідзе сінод, мы калісьці таксама, і кожныя святары вам, напэўна, распавядалі, што збіраюцца святары, збіраюцца людзі і вырашаюць, як ім ісці далей, як ім зрабіць штосьці, каб касцёл развіваўся. І вось сёння такая адна камісія, якая нам кажа аб пакліканнях. Што такое пакліканне? Пакліканне – гэта калі Бог кліча чалавека. Кліча да чаго? Бярэ тэлефон. Маеце тэлефоны, не? Якія у вас тэлефоны? Пакажыце свае тэлефоны. В машыне не бралі ў касцёл? Малайцы, малайцы. Малайцы, што не бралі у касцёл тэлефоны. Вось.
і Бог набірае нумар да чалавека і чакае, калі чалавек яму адкажа. Як вы думаеце, што Бог чалавеку можа сказаць, калі тэлефануе яму? Што кажа? Привет, да, как дела? Иди в костел, да? И такое Бог клича, так само. Вось. Бог клича чалавека да спаўнення місіі. Бог кліча нас, кожнага, каб мы сталі тым, каму Бог прызначыў найлепшую частку, каму Бог прызначыў найлепшую будучыню. Мы не заўсёды хочам згаджацца з гэтай будучыняй, бо мы лічым, што мы лепш за Бога ведаем. Але Бог кліча не праз тэлефон, зразумела, не ў Бога няма телефона, няма там трубкі, Бог кліча праз нашае сэрцы. І кожнаму Бог дае пакліканне рознае. Каму кагосьці кліча, каб ён быў пажарным, медыкам, не? Вы кем хацелі б стаць? Акцёрам. Это таксама вельмі прыгожае пакліканне. Шить одежду. Шить одежду. Без одежды нам никуда, голыми ходить не будем. Что еще? Учителем. Учителем и наставником треба быть так само. Хлопцы, а вы кем бы хотели бы стать? Кем хотели бы стать, не? Космонавтом. О, ну ты загнул, ну молодец, хорошее покликание. Массажисткой. Массажисткой, космонавт и массажист это так само покликание. Варто знайсці тое, каб чалавек быў шчаслівы тым, што ён робіць. А хтосьці з вас хацеў бы стаць святаром, ксяндзом, сястрой законнай, монахам? Не думалі ніколі пра такое, не? Не цікава, гэта вас не цікавіць. Але я вам адкрыю сакрэт, што Бог таксама і такіх людзей кліча. Кліча ім у сэрцы і кажа, што вось, я выбраў цябе, я хачу, каб ты служыў мне, ты служыў людзям, да якіх я цябе паклічу. І зноў жа, у такія моманты варта нам не баяцца, варта нам адказаць Пану Богу. Што Богу трэба заўсёды казаць? Да, так, Пане Божа, не казаць Пану Богу не. І вось сённяшняя нядзеля нам нагадвае таксама аб тым, каб мы не баяліся адказваць Богу так, нават калі Ён нас кліча да таго, аб чым мы ніколі нават і падумаць не змаглі б. Бо Бог заўсёды выбірае для нас самы прыгожы план. Бог заўсёды для нас выбірае самае найлепшае. Варта сказаць яму так і не баяцца. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага, Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся Духа Святога, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. І яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў. Адкрыем нашыя сэрцы Богу, які няспынна напаўняе нас сваімі ласкамі, і ўзнясём да Яго супольныя малітвы. Молімся за Христовы касцёл, каб ён нястомна абвяшчаў добрую навіну аб воскресенні свайго укрыжаванага Пана. Словами,
айца епіскопаў, праемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Молімся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць яго любоў. Молімся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб яны аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб, ажыўленыя Божай любоўю, яны жылі ў спакоі і еднасці. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліцца ім з іншымі. Молимся за померлых Івуціяна, Вацлаву, усіх померлых сям'і Івуці, Свярко, просячы, каб добры Бог адкрыў для іх брамы раю і дарыў іх жыццём вечным. Боже, Ты любишь усіх людзей, выслухай нашыя малітвы і просьбы і адары нас Тваім спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Прыми, просім Цябе, Пане, гэтую ахвяру хвалы і уміласціўлення і ўчыні, каб ачышчаныя моцаю яе мы маглі ахвяраваць Табе шчырую любоў нашых сэрцаў праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Бог
сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Езу Хрыста. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятай,
памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. на сабе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і цябе здарова.
Помолимся. Пане наш Боже, Ты умацаваў нас найсвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебя, каб ахвяра, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного збавления праз Христа Пана нашего. Пане Езу, про заступництво Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юзафа, человека доверу, які опікаваўся Тобою пасля народзінаў. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовно хочу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амінь. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак звеставання Пана, ва ўторак Маці Божай Тройчы суд прадзіўнай, у сераду каралевы пабожных школаў, у чацвер каралевы супакою, у пятніцы каралевы апостала, у суботу Маці Божай Суцяшальніцы, а ў нядзелю 18 гадзіне Маці Божай Радзіцелькі. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла адзначаем 24 чэрвеня ўрачыстасць нараджэння святого Яна Хрысціцеля, парадак святых імшаў, як у звычайны дзень у 8, 9:30 і ў 18:30. 25 чэрвеня ў гэты дзень вырушыць пешая пілігрымка з Ліды ў Буцлаў, пачатак пілігрымавання на ўрачыстай святой мшы о 9 гадзіне. Всіх сардэчна запрашаем па магчымасці запісацца і пайсці, калі не, то да супольнага духовнага лучэння з нашымі пілігрымамі. Таксама заахвочваем да супольнай малітвы. Можна прынесці інтэнцыі на картках, у якіх пілігрымы будуць маліцца падчас вандравання да Маці Божай. Гэта будзе своеасаблівая падзяка за ахвяраванні, якія складвалі падчас на мінулым тыдні на арганізацыю данай пілігрымкі. У гэтым годзе апроч пешай пілігрымкі плануем арганізаваць таксама пілігрымку аўтобусам на адпустовай урачыстасці ў санктуарыі ў Буцлаве, якія адбудуцца з 3 і 4 ліпеня. Запісацца і атрымаць патрэбную інфармацыю можна ў закрысты альбо ў пані Тэрэсы. Збліжаецца таксама урачыстасць у нашым дыцэзіяльным санктуарыі Маці Божай Каралевы нашых сем'яў у Тракелях, якія пройдуць з 10 па 11 ліпеня. З нашай парафіі 10 ліпеня вырушыць пешая пілігрымка ў Тракелі. Распачнем наше вандраванне да Маці Божай о гадзіне 12. Таму сардэчна запрашаем узяць удзел у пілігрымцы, знайсці час, каб разам з сёстрамі і братамі ў веры крочыць з Хрыстом і за ім, дзякуючы за дар нашай матулі Найсвяцейшай Панны Марыі. Таксама вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Калі ёсць такая магчымасць, заахвочваем прыносіць кветкі да касцёла, што таксама з'яўляецца выразам нашай удзячнасці Богу. Заахвочваем гэта чыніць, кветкі прыносіць у пятніцу. Вітаем у нашай парафіі клерыка Данілу Ракса, які будзе адбываць душпастырскую практыку на працягу гэтых тыдняў нашай парафіяльнай супольнасці. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. А на гэты тыдзень працы і абавязкаў і адпачынку прымем Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа.